Я не разумею тых людзей, якія кажуць, што там нічога не робіцца альбо робіцца кепска. Ну сябры, вот это клас. Вітольд сваёй смерцю ён прыкрыў дзесяткі беларусаў, можа быць і сотні беларусаў, якім там пагражала збіццё і так далей. Таму што некалькі месяцаў пасля яго смерці эта хваля спала. Потым вярнулася, але в той момант у свеце ўсё рухаецца, ідзе шалёная дынаміка. Беларусь апынаецца на геапалітычным вастрыі. Усе гавораць там пра бяспека, Беларусь, беларускі балкон, то есть сыходзяцца лёсы сусветнай гісторыі на Беларусі. Сёння ў студыі беларускай службы польскага радыа Павел Северынец, чалавек, які ўсё сваё свядомае жыццё прысвяціў таму, каб Беларусь была вольнай і дэмакратычнай. А першы свой палітычны вырак атрымаў у 98 годзе. Прывітанне, Павел. Добры дзень. Павел, ты ўжо больш за 5 месяцаў на волі. Падзяліся, калі ласка, назіраннямі. Што ты ўбачыў у дэмакратычным асяроддзі, у палітычных структурах, сярод былых палітвязняў, агулам у эмігранцкім асяроддзі? Што цябе здзівіла, уразіла ці, наадварот, там, захапляе? Уразіла і захапіла тое, колькі новых людзей, які настрой, якія здольнасці ў людзей, і наколькі людзі пасля вось гэтага гарту і 20-го года і пасля таго, што было далей, наколькі яны выраслі. Беларусы выраслі ва ўсіх сэнсах. І ў палітычным, і ў ментальным, і ў культурным. Цяпер гэта практычна такая нацыя іншага кшталту. Да 20-го года шмат хто спаў, шмат здольных людзей і геніяў не выбіралі палітыку, разумеючы, што там можа дзеўбануць токам, але пасля таго, як усе акунуліся, кранула кожнага, раскрыліся. Беларусы геніі раскрыліся вельмі класна, і я бачу, што ўзровень і парадак от беларускай нацыі, ён просто вышэй. В 20-м годзе, канешне, это было супер, это была зіходкая вяршыня, але на вяршынях не жывуць. Зараз мы адышлі назад, так, тут і досвед паразу, тут пэўнае расчараванне, але базава мы пераскочылі на парадак той узровень, які быў да 20-го года. Это вельмі добра бачна па людзях. Хаця па ўзроўні салідарнасці. Я ж ужо не першы раз выходжу з турмы, і я бачу, што зараз просто выйшаў палітвязень, яго носяць на руках. Дзесяткі арганізацыяў салідарнасці падтрымліваюць бясплатная медыцына, пытанні з легалізацыяй, дапамагчы знайсці працу, пытанні з жытлом першае. То бок тут просто, раней такое немагчыма было ўявіць. Зараз гэта ўсё ёсць, і зараз гэта працуе ў маштабах соцень людзей. Калі б гэта было пашырана яшчэ і на тых, хто проста выехаў, у каго там крымінальныя справы зараз у Беларусі, гэта было б увогуле суперкрута. Але думаю, это ўзровень, да якога нам трэба зараз імкнуцца. Але ўсё роўна знаходзяцца тыя, каму мала, хто лічыць, што тут нічога не робіцца, што дэмакратычныя структуры наогул нічога не робяць і што іх варта распускаць. Што ты скажаш пра гэта? Насамрэч, калі кранаць вось пытанне з палітычнымі структурамі, якія мы бачым пасля 20-го года, гэта таксама для беларусаў велізарны плюс. До 20-го года мы практычна не мелі тых структур, якія карысталіся б хоць нейкім аўтарытэтам за мяжой. Рада БНР, яна захоўвае незалежнасць, але яна выконвае такую гістарычную ў пэўным сэнсе ролю. Асобныя палітычныя групы апазіцыі сваю ролю, Зенон Пазняк сваю ролю, але па вялікім рахунку голас Беларусі ў свеце не чуваць. І голас Беларусі атаясамлялі з Лукашенка, так. Апазіцыя, можа быць, она заўсёды будзе супраць. І там розныя абсалютна галасы. И тут з'является Светлана Тихановская. Это просто цуд. Это папялушка, якая ператвараецца ў каралеву. Это сама по сабе гісторыя класная. Это просто, нават, калі не браць палітыку, калі браць просто культуру і ўражанне. Это просто супер. Калі дадаць да гэтага яшчэ, як Светлана Тихановская вырасла за гэты час, як яна віртуозна зараз валодае дыпламатычнымі прыёмамі, як яна абараняе інтарэсы Беларусі на сусветнай арэне, это просто клас, это просто супер. Я не разумею тых людзей, якія кажуць, што там нічога не робіцца альбо робіцца кепска. Сябры, вот это клас. Это сапраўды клас з таго, што я ведаю. Я ведаю я немала, больш 30 гадоў я ў руху. І гэта трэба берагчы, гэта трэба шанаваць. Светлана — это адзіны чалавек, які атрымаў галасы некалькіх мільёнаў беларусаў, пачынаючы з 1994 года. Апошні раз такое ўдавалася Лукашэнку. Наступная за ім Светлана Тихановская. І пакуль што абсалютна ніякіх няма прычынаў лічыць, што хтосьці іншы атрымае большы давер ад беларусаў. Як бы там ні было.
Многие кажуць, ну, маўляў, а вот за любога бы прагаласавалі. Ну, не прагаласавалі за любого. Вот склалася так, што там апынулася Святлана. А я чалавек, які ведае, што выпадковага ў гэтым жыцці нічога няма. Я веру ў Бога, я веру ў тое, што ён вядзе нас, беларусаў, як і вядзе кожнага чалавека. То я бачу ў гэтым проста цуд, які трэба берагчы і ашчаджаць. Ці можна зрабіць нешта лепш? Канешне, можна. Але для гэтага трэба ўсім разам працаваць на Беларусь. Тое, чаго ад нас чакаюць нашы ворагі, КДБ, ФСБ, это сваркі паміж сабой. Это аплёскваць брудам тое, што для іх кепска, тое, што для іх, для гэбістаў, для лукашыстаў страшнае. І нельга ні ў якім разе на гэта весціся. Апазіцыя павінна быць паўсюль, нават унутры апазіцыі. І я думаю, што это нармальна, калі задаюцца пытанні, калі прад'яўляюцца нейкія там прэтэнзіі ці гучыць нейкая крытыка. Але тут павінны быць межы. Мы ўсё-такі вялікі культурны народ, як кажа Зенон Пазняк. Мы павінны адпавядаць гэтаму ўзроўню, мы павінны разумець, што сталасць заключаецца яшчэ ў тым, каб мець адказнасць за тое, што мы гаворым, і калі раптам што прад'яўляць нейкія доказы, размаўляць аргументавана і самае галоўнае прапановаць выйсце, каб яно працавала на ўсіх. Сказаць, што і это кепска, і это зло, ну, лепш запаліць у жыцці хоць адну свечку, чым усё жыццё праклінаць цемру. Как ты думаешь, гэта больш звязана з соцсеткамі, з развіццём вось камунікацыі такой інтэрнэт, ці з нечым іншым? Вось адкуль наогул, да, бяруцца гэтыя людзі, якія спрабуюць хаяць усё, што не робіцца. Пры гэтым ніхто нічога не робіць сам, але ну, вельмі хочацца пакрытыкаваць, спытаць, дзе грошы, што вы зрабілі. Там ёсць гэта Света 3%. Ну, гэта проста жахліва, і тут, мне здаецца, ні пра якую культуру наогул мова не ідзе. Ці гэта спецслужбы так працуюць? Тут некалькі чыннікаў. Адзін з іх гэта расчараванне людзей і, ну, натуральная фрустрацыя такая. Ну, не ўдалося, не атрымалася, хаця здавалася б, усё было ў руках. Гісторыя не заўжды так працуе. Часам ёсць такая рэч, ці былі мы гатовыя да тых пераменаў, ці гатовыя былі мы іх прыняць. Пакуль, вот я б сказаў, што мы адсоткаў на 70, на 80 гатовыя зараз, але гэтыя 20-30% нам яшчэ трэба прайсці. У тым ліку і ўзровень палітычнай культуры, і ўзровень палітычнай дыскусіі, і ўзровень разумення нацыянальнага інтарэсу. Вось тут, напрыклад, можна спрачацца. Зенон Пазняк мае рацыю, калі кажа, што трэба здымаць санкцыі, альбо Светлана, которая кажа, што трэба на гэтых санкцыях стаяць цвёрда. Это тэма для палітычнай дыскусіі. А казаць, што гэта ўсё, слухайце, вот там, это ўсё спецслужбы, значыць, там, і офіс гэта, там, значыць, такія разгадкі, лепш бы яго не было, лепш бы іх не было. Ну, слухайце, мы ўжо пазмяталі тое, што стваралі папярэднікі, і спрабавалі там разбурым да аснавання, а затем, чым гэта заканчвалася ў гісторыі, мы ўсе цудоўна ведаем. Мы, беларусы, ў такім уразлівым становішчы, што нам трэба даражыць кожным чалавекам. Нам трэба будаваць каменьчык на каменьчыку. Нам трэба спакойна, пазітыўна, з любоўю ставіцца да кожнага беларуса, у тым ліку і да свайго апанента. І таму тут вот гэта расчараванне, ну, проста адольваецца любоўю і ніяк інакш. Што тычыць працы спецслужбаў, для іх, канечне, это вельмі пажыўная глеба. Яны цудоўна разумеюць, вось гэтым людзям падкінуць якую-небудзь там фальш, фейк, проста ідэю, проста запусціць што-небудзь такое смажанае, хай сабе яно і там неправда. Ну, ў турме гэтага ўсяго наглядзішся і бачыш, як працуе там операддзел, як працуюць людзі, якія ведаюць таго ці не ведаюць, працуюць на адміністрацыю. І, канешне, сумна назіраць это ўсё ў вольным свеце. Эміграцыі ў вольным свеце. На жаль. Тым не менш, да кожнага такога чалавека варта падыходзіць таксама з пэўным разуменнем і спрабаваць пераканаць. Калі не пераконваецца аргументамі, то, можа быць, проста пераканаць сваім досведам, сваім жыццём, проста вот рабіць так, як варта. Ну, урэшце рэшт, для сябе я пастанавіў, што буду казаць добра і толькі добрае пра людзей, буду старацца яднаць іх. Мы з сябрамі зараз нашай каманды спрабуем выканаць такую склейваючую працу, проста вось яднаць, здавалася б, нез'яднальнае, таму што для беларусаў пытанне стаіць рубам, ці мы разам, ці нас не будзе. Калі не будзе Светланы Ціханаўскай, паверце, нічыйго голаса беларусаў не будзе чуваць, толькі голас Лукашэнкі. Вот такая аб'ектыўная сітуацыя. Ну, згодная цалкам. На жаль, некаторых людзей выкарыстоўваюць у цёмную, да, вось падкідваючы гэта ўсё. Ну, я думаю, што ёсць і тыя, хто свядома на гэта працуе, і я думаю, што за кратамі ты гэта таксама бачыў. Дарэчы,
Як за кратамі ўспрымалася ўсё, што адбывалася вось у 20-м годзе, пасля 21-й, 22-й, адчуваў ты гэту розніцу? За кратамі это ўсё ўспрымалася вельмі востра і часам нечакана. Тое, што гіганцкая хваля паднялася ў 20-м годзе, это было абсалютна бачна. Разгубленыя былі нават турэмшчыкі. То есть было некалькі месяцаў, калі проста яны былі ў стане прастрацыі. Адзінае, што яны не рабілі, яны не выпускалі вязняў. Вось. На той жа самай валадарцы проста было бачна, што яны не ведаюць, як рэагаваць час ад часу. Пасля задушэння пратэстаў восені, пасля таго, як пачалі зноў біць, пасля таго, як пачалі зноўку масава саджаць, і асабліва пасля пачатку вайны ва ўкраіне, гайкі былі закручаныя настолькі, што это ўжо было тое, што прыблізна я бачыў. Ужо бачыў у іншыя гады, і там менш-больш было ясна, як сябе паводзіць. Што тычыць настрояў людзей, звычайных вязняў, якія там, напэўна, канешне, турма накладае пэўныя абмежаванні, і часам інфармацыя проста не даходзіла ў поўным аб'ёме, каб людзі маглі скласці поўную карціну, штосьці падкідвалася з боку спецслужбаў і супрацоўнікаў, маўляў, там, все з'ехалі, все кепска, ніхто пра вас не памятае, то бок, чаго вы яшчэ хацелі, беларусы не той народ, і так далее, так далее. Вось гэта вся эта жуйка, якую там уже 4-й дзясятак гадоў яны спрабуюць падкінуць беларусам. Але тыя людзі, якія маюць розум, тыя людзі, якія маюць сэрца, яны бачылі, што адбылося нешта настолькі светлае, такая вспышка, якая мяняе гісторыю, якая ламае там цэлыя, я не ведаю, пласты зла. І вось гэта было новае свежае адчуванне. Такога яшчэ не было ніколі. Нагледзячы, вось 21 траўня пасля смерці Вітольда Ашурка мы пачалі адзначаць, калі можна так сказаць, дзень палітвязня. Ты ж ведаў Вітольда асабіста. Ведаў асабіста. Ці дайшла гэта навіна да вас там, і як гэта было ўспрынята наогул? Для мяне гэта навіна дайшла падчас спаткання. Пасля суда, у мяне суд скончыўся 25 траўня, і 26-го было спатканне, мне ўжо далі 7 гадоў, прыехала Волечка, пасля прыехала Ганна і Матуля, і вось ад іх якраз я даведаўся, што адбылося. Скажу, што ў шоку былі таксама і турэмшчыкі нашы, таму што не спынялі эту размову. Ужо ў 22-м ці 23-м годзе яе бы спынілі. Пра тое, што адбылося, можа быць, дайшло бы ўсё значна пазней. Але тады, канешне, шок быў. Там яшчэ адначасова была гісторыя з Пратасевічам і з Райанэйрам, і ўсё гэта разам дала такое ўражанне, што проста рушыцца, скаланаецца гісторыя таксама там на нейкім павароце. Адчуванне было, канешне, вельмі вострае. Я ў такія моманты падцінаюся і спрацоўвае такі шчаўчок яшчэ з часоў маладого фронту. Можа быць, смерць блізка, трэба быць гатовым да любога варыянту, таму што, калі пачалі забіваць за кратамі, это запросто можа азначаць проста нейкі загад, які пайшоў, і тут ты можаш быць наступным. Таму гэта адразу становішся як перад Богам і пачынаеш ацэньваць, якое было твоё жыццё, як можна тут годна яго дажыць. Вось. І, канешне, пачынаеш разумець, што перанеслі тыя людзі, якія апынуліся за кратамі. Тыя хлопцы, якія в адкрытую казалі па-беларуску, якія в адкрытую казалі рэжыму, што гэта рэжым. Калі ж я прыехаў у Шклоў, то там сама адміністрацыя таксама была в шоку не столькі ад факту смерці, колькі ад хвалі абурэння, таму што тады абурэнне было велізарнае. Начальнік, кажуць, там проста схуднеў, сцямнеў, таму што ясна, што яму там это ўсё прад'яўлялі. Все гэтыя абвінавачванні, вымушаны быў ездзіць у следчы камітэт некалькі тыдняў, і нават пару месяцаў пасля гэтага выпадку палітычных не гнялі, не ціснулі гэтак моцна, як да таго. Шыза практычна вызвалілі, там па некалькі чалавек там заставалася, і першыя некалькі месяцаў у Шклове пасля сітуацыі з Вітольдам яны нечакана былі такой палёгкай. Тут можна сказаць, што Вітольд сваёй смерцю ён прыкрыў дзесяткі беларусаў, можа быць, і сотні беларусаў, якім там пагражала збіццё і так далей. Таму што некалькі месяцаў пасля яго смерці эта хваля спала. Потым вярнулася, але в той момант это было так.
Вітольд усё жыццё марыў пра вольную, незалежную, дэмакратычную Беларусь. Ён не проста марыў, ён рабіў усё, што мог увесь гэты час. І ў лістах, якія зараз усе ўзгадваюць, шмат пра гэта было напісана. Але зараз усё часцей гучаць галасы пра тое, што трэба нібыта перагарнуць старонку, пайсці на перамовы з Лукашэнкам, папрасіць яго, каб ён перастаў сажаць, папрасіць яго, каб ён выпусціў, зняць санкцыі і ўсё гэтак далей. Што ты пра гэта думаеш? Такія старонкі, як 2020 год, яны не перагортваюцца, яны застаюцца і ў сэрцах, і ў памяці, і адназначна тое, што зрабіў Лукашенко тады, ён зрабіў пэўны выбар, і ён за гэта будзе адказваць перад Богам і людзьмі. Пазіцыя па санкцыях. З самага пачатку, напрыклад, мая пазіцыя была, я быў у турме, мяне ніхто не пытаўся, но я лічыў, што персанальныя санкцыі гэта слушна, эканамічныя санкцыі штурхнуць Беларусь у бок Расіі. Падобная сітуацыя, падобнае ж меркаванне было і ў Зенона Пазняка. Але калі гэтыя санкцыі ўжо ўвялі, і проста так іх здымаць у выніку таго, што амерыканская адміністрацыя дамаглася вызвалення нейкіх палітвязняў, то это неразумна нават з гледзяшча дыпламатыі, логікі і палітыкі. Тым больш, што новых працягваюць адпраўляць за краты. Новых. Як у такой сітуацыі можна казаць, што Лукашенко проста пасмяецца і скажа там, добра, давайте я згуляю з вами ў гэтую гульню. І таму мне бліжэй тая пазіцыя, пра якую зараз кажа, напрыклад, Алесь Беляцкі. То бок стаім на сваім да тых пор, пакуль не будзе вызвалення палітвязняў, спынення рэпрэсіяў, рэальныя крокі да дэмакратызацыі ў Беларусі, санкцыі не адмяняюцца. І Еўропа, мне здаецца, што ў гэтым сэнсе можа згуляць ролю такога класічнага злога паліцэйскага. Добра, Штаты, добры паліцэйскі. Вызвалілі, пра нешта дамовіліся, фэст надзеі правялі. Амерыканскі прапаведнік узяў на сябе там увесь бруд, выказаўся кампліментарна пра Лукашэнку, што ж, добра, і з'ехаў. Беларусам застаўся 10-тысячны фэст, беларусы змаглі ўдыхнуць поўныя грудзі, праславіць Бога, у тым ліку і па-беларуску, класна, добра, мы ў плюсе. Але гэта толькі адзін бок праблемы. Другі бок. Людзей пачынаюць арыштоўваць зноў пасля з'ехаў Грэм. Зноў мы бачым за 25 сакавіка людзей арыштуюць. Што рабіць? Стаяць цвёрда на сваім і дамагацца. Лукашенко зараз не ў той сітуацыі, калі ён можа вольна падманваць, вольна гандлявацца. Геапалітыка такая, што дзесьці і ён апынаецца ў заціснутым у кут. Ёсць яшчэ адзін момант. Зняццё санкцый з Беларусі даць палёгку і Расіі. Адназначна. А гэта значыць новыя ахвяры, новыя жыцці украінцаў. І мне здаецца, што вельмі класна, вельмі слушна, калі людзі кажуць, што трэба вызваляць тых зняволеных, якія зараз у турмах, што трэба змагацца за іх жыцця, а як тады быць з жыццямі украінцаў, якія за гэта. Таму тут, канешне, такое, но спадзяемся, што ўсё будзе так, як павінна, нават калі будзе зусім не так. Скажы, калі ласка, ці ёсць, на твой погляд, вось ты ўжо 5 месяцаў пабыў на волі, за межамі Беларусі, ты камунікуеш з роднымі, думаю, сябрамі, якія ў Беларусі. Ці ёсць розніца ў спрыняцці рэчаіснасці вось у Беларусі і за яе межамі? Беларускай рэчаіснасці, мы не будзем казаць там агулам пра сусветную. Канешне, гэтая розніца ёсць. І часам гэтая розніца робіцца небяспечнай для нас. Задача рэжыму падзяліць тых беларусаў, якія ў Беларусі, тых беларусаў, якія за мяжой. Для нас важна падкрэсліваць усё тое, што нас яднае, а не падзяляе. Падзяляе нас зараз фокус погляду на сітуацыю. Калі мы з-за мяжой, там шмат здольных людзей, шмат проста там лідараў апынуліся, пачынаюць спрабаваць рабіць тую ж самую палітыку, якую спрабавалі рабіць у 20-м альбо нават раней, то мы апынаемся ў сітуацыі, калі вайна ўсіх супраць усіх, там усе сварацца паміж сабой, людзі з Беларусі глядзяць на гэта і проста плачуць часам. Да мяне дайшоў адзін ліст, проста напісалі ліст: даражэнькія беларусы, перастаньцеся сварыцца, нам так балюча на гэта глядзець з Беларусі. Я зараз цытую гэты ліст тым людзям, якія проста на пустым месцы пачынаюць высвятляць адносіны. Мы павінны зразумець, што еднасць это базавая.
Для палітыкаў павінна быць ясна, што абсалютна большая частка беларусаў, асабліва ў такі час, мае вялізны, унутраны, глыбінны запыт на згоду. Мы народ згоды былі з самага пачатку. Мы склейвалі канфесіі хрысціянскія, мы склейвалі цывілізацыі. І для нас это пытанне выжывання. Калі мы пачынаем высвятляць адносіны, все, беларускасці Беларусь просто выпараецца. Нават калі мы это робім па-беларуску, нават калі мы это робім выкшталцона, нават калі мы это робім з ужываннем штучнага інтэлекту, это прыгожа выглядае, ні ў якім разе нельга трапляць на эту спакусу. Трэба старацца яднацца ў духу з тымі людзьмі, якія ў Беларусі, і рабіць тое, што яны не могуць рабіць там. Я маю на ўвазе відэа, накіраваныя на Беларусь, не супраць апанентаў тут за мяжой. Ну, прабачце, што мы тут дзелім? Мы в адной лодцы. На Беларусь трэба рыхтавацца вярнуцца ў Беларусь з перамогай, таму што іншага, я думаю, нам, беларусам, не дадзена. Хтосьці, можа, тут добра там падумаў, в 20-м годзе я хлебнуў, атрымаў сваю там долю болю і пакутаў, пастараюся уладкаваць жыццё тут сабе і дзецям. Ну, я не буду асуджаць ні ў якім разе такіх людзей, не маюць на это права. Але тыя людзі, якія змагаюцца за Беларусь, у нас накірунак толькі адзін. Мы павінны глядзець на Беларусь і думаць, калі адчыніцца в акно магчымасцяў, як мы вернемся з перамогай. Мы павінны быць гатовыя да гэтага. І ў гэтым плане класна, што цяпер у нас ёсць падрыхтаваны спецназ. Ёсць тысячы людзей, якія прайшлі турмы. А это загартовачка псіхалагічная, класная. Это тое, што проста вызначае паводзіны ў экстрэмальнай сітуацыі. Это тое, што нам, беларусам, вот не хапала. Мы гэты гарт атрымліваем. Бог дае нам усё для таго, каб мы маглі вось гэты вось вырашальны рывок зрабіць. Зробім, як ты думаеш? Верым, можам, пераможам. І недавно ты сустракаўся з мамай. Это былі такія вельмі шчымлівыя фота, і я разумею, як это было столькі гадоў не бачыць, не мець магчымасці абняць. І, безумоўна, ты марыш вярнуцца дадому. Як шмат хто з тых, хто выехаў, якой ты бачыш будучыню Беларусі ў бліжэйшыя гады? Будучыню Беларусі я бачу светлай. Адразу скажу, што усе хмары, якія клубяцца зараз, вайна, размовы пра ядзерны канфлікт, вось гэтыя сваркі і так далей, на мой погляд, усё гэта можна выкарыстаць як перагной для кветак. Всё гэта можна проста выкарыстаць для таго, каб новая хваля, новае пакаленне беларускай нацыі было гатова ўзяць адказнасць за Беларусь. Бог дасць нам краіну, калі мы самі будзем гатовыя эту адказнасць прыняць. Пакуль мы не гатовыя, ну, будзем сидзець на тым жа беразе. Для Беларусі зараз ёсць цудоўныя магчымасці. Дзесяткі, нават сотні тысячаў беларусаў апынуліся за мяжой і могуць браць все лепшае, все з досведу тых краін, якія сутыкаліся з падобнымі праблемамі, для того, каб выкарыстаць это ў Беларусі. Мы можам, як хваля, якая адхлынула да берага і вярнулася назад, проста выкарыстаць гэта і ўзмацніць тую сілу пераменаў, якая спее ў самой Беларусі. Беларусы вартыя лепшай будучыні. Беларусы — это народ, які Бог 1000 гадоў выхоўваў у самым сэрцы Европы як святло, просто як народ святла. І я думаю, што гэтае святло не загасне. Святло ў цемры свеціць, і цемра не агарнула яго. Я думаю, што гэта зазяе і для іншых народаў. Таксама, як у 20-м годзе мы будзем тымі, хто падымае бел-чырвон-белы сцяг, як сцяг святла. І што ты якраз у сувязі з гэтым думаеш, як будуць развівацца падзеі ўсё ж такі ў нашым рэгіёне, вось якраз у сувязі з усімі гэтымі пагрозамі ядравымі, з усім тым, што адбываецца, асабліва вось апошнія дні, там, калі в Літве аб'яўлялі трывогу і ўсё гэта. Як ты бачыш развіццё падзей у рэгіёне, ну, скажем так, бліжэйшыя год, 2, 3? Сёлетні год пачаўся наогул з фенаменальных навінаў. Венесуэла, Іран, Куба. У свеце ўсё рухаецца, ідзе шалёная дынаміка. Беларусь апынаецца на геапалітычным вастрыі. Усе гавораць там пра бяспека, Беларусь, беларускі балкон. То есть сыходзяцца лёсы сусветнай гісторыі на Беларусі. Зноў, нам, беларусам, у гэты час трэба быць на вышыні, на маральнай вышыні, нам трэба быць на тэхналагічнай вышыні, нам трэба рыхтавацца сапраўды в любую магчымасць, любое вакно, якое прыадчыніцца, ускочыць. Для этого мы павінны быць бадзёрамі, энергічнымі, аптымістычнымі, зараджанымі, мы павінны верыць. І тут ад гэтага не сысці. Калі мы гэта не выкарыстаем, наступнае пакаленне проста скажуць: так, ну, гэтыя зноўку не змаглі. Дзеля гэтага трэба рыхтавацца.
Украіна за апошнія некалькі месяцаў дасягае пералому ў вайне. Абсалютна бачна стаўка на тэхналагічнасць, якая дае свой плён, адваёўваць больш тэрыторыі, прарвалі ПВО Масквы, ну, пра нафту і нафтаперапрацоўчыя заводы тут няма чаго казаць, увесь свет бачыць гэтыя клубы дыма, якія там проста вот як знак для Расіі, што скончылася эра вось гэтай нафтавай імперіі, і гэта ідзе далей, і украінцы пачуваюцца ўсё больш упэўненымі, а гэта падцягвае і Беларусь. Ясна, што будуць канвульсіі, ясна, што проста так імперія нічога не аддасць, будуць там спробы рэваншу, можа быць, будуць там нейкія ядзерныя пагрозы, зноў жа, спадзяюся, не дойдзе да самой адкрытай ядзернай вайны, але паўтаруся яшчэ раз, все гэта нам, беларусам, трэба разумець, халаднакроўна гэта пралічваць і ставіцца да гэтага як да магчымасці. Падчас такіх забурэнняў часам узнікае шчыліна, у якую беларусы могуць уклініцца і сваю гісторыю выявіць, паставіць вось на тое месца, дзе пачэсны пасад між народамі. І што б ты ў гэтай сувязі пажадаў беларусам унутры краіны, па-за яе межамі, ну, нават да тым, хто на сёння падтрымлівае рэжым? Дарагія беларусы, не варта думаць, што ўсё будзе кепска, не варта стагнаць, варта разумець, што Бог абарочвае зло на добро. Тое зло, якое адбывалася і тварылася з усёй нашай нацыі за апошнія гады, я ўпэўнены, будзе абернута на добро, калі мы адкрыем свае сэрцы для перамовы, для перамогі, для веры, для святла. Нам трэба вучыцца чуць адзін аднаго. Мы нацыя геніяў, мы нацыя светлых людзей. Часам нам бывае цяжка паразумецца паміж сабой, але гэта неабходна зрабіць. Цяпер самы час. Вось цяпер вырашальны час. І мы маем выйсці шчыльнымі радамі, як і калісьці. Мы маем быць тым народам, які здзіўляе і захапляе свет сваёй светлінёй, сваёй любоўю, сваёй верай. Дзеля гэтага варта забыць пра крыўды, забыць пра канфлікты, забыць пра тое зло, якое у нас ці вакол саміх, і мець перад сабой святло. Наш бел-чырвон-белы сцяг Хрыста нас вядзе. Мы за 1000 гадоў навучыліся цярпець, праходзіць крыж, а пасля крыжу абавязкова будзе ўваскрасенне.